Давно отгремели апошние залпы войны. Зраўнялі з зямлёй акопы, зараслі травой фронтавыя дарогі. Памяць аб гэтай вайне адыходзіць усё далей. Усё менш застаецца ветэранаў вялікай айчыннай вайны. Але памяць аб іх подвігах будзе жыць у нашых сэрцах. Аднойчы, ідучы па маіх родных капланцах, я заўважыла шыльду «Вуліца капітана Хмары». Адразу ж узнікла пытанне, хто ён такі, капітан Хмара. Я звярнуўся да краяведчых звестак нашых месцін. Хочу вам рассказать про яго. Хмара Анатолий Лявонтьевич, командир разведки 32-й стрелковой дивизии, 81-го стрелкового корпуса 49-й армии Другого Белорусского фронта. Один з яго сослужыўцаў распавядаў аб апошнім для капітана Хмары баі. Мы гналі немцаў праз вёску Капланцы. За вёскай стаяў хлеў на горцы. Вось тут немцы паспелі замацавацца, але мы не спалохаліся. Мы пачалі наступаць, а немцы пашлі ў контратаку. Пачалася бесперапынная перастрэлка, а прача свісту куль нічога не было чуваць. Я поўз наперад, і калі азірнуўся, убачыў мёртвага капітана. Бой працягваўся. Праз некаторы час недабітыя немцы здаліся. Цела капітана і яшчэ некалькі салдат я прынёс у вёску і пахаваў пад бярозамі. Пасля заканчэння Вялікай айчыннай вайны іх перазахавалі на местных могілках. А ў 1965 годзе на брацкай магіле воінаў і партызан была ўстаноўлена памятная пліта. За баявыя заслугі перад радзімай Хмара Анатолий Лявонтьевич узнагароджаны ордэнам айчыннай вайны другой ступені, 2 ордэнамі Чырвонай зоркі, медалём за адвагу. У азнаменаванні заслуг капітана Хмары перад радзімай вуліца Набярэжная вёсцы Капланцы перайменавана ў вуліцу імя капітана Хмары. Гэта быў храбры, мужны савецкі афіцэр, дысцыплінаваны, патрабаваны да сябе і сваіх байцоў да канца кароткага, але яркага жыцця, верны радзіме.